Европа не только политика и экономика. Это культура, искусство и умение видеть красоту в сложном. Молдова меняется, мы фиксируем это во всех подробностях. Слово за словом, кадр за кадром, факт за фактом. Это вот так Молдова. Я Марк Подберезин. На сегодня все. Всего вам доброго. Сёння на Белсаце. О 19-й гадзіне менскага часу сочым за апошнімі падзеямі ў праграме «Аб'ектыў». І далей аналізуем галоўныя тэмы з гасцямі ў студыі «Белсат». А пазней о 20-й гадзіне навіны з будучыні з Вольгай Старасцінай. Мы даведаемся, куды рушыць сусветны навуковы прагрэс і ці можна пабачыць будучыню ў беларускіх навінах. І о 20:20 Сергей Пеляса запрашае на прэм'ернае выданне аналітычнай праграмы «Пра свет». Заставайцеся з Белсатам. У Беларусі не павінна быць расійскага войска. Гэта якраз паказала, што Лукашенко ўсё ён спёкся. І тут ніякі Сі Цзіньпін, ніякі Пуцін яму не дапаможа. Яны ждуць моманта, калі можна гэтыя партрэты скінуць, павесіць партрэт Пуціна і з кветкамі сустракаць расійскія танкі. А вы все не верите. Вы там рыхтуетесь отбиваться у Таллине? Если представить и как-то сравнить, как Европа вводит санкции, и она будет ровно так же увеличивать свой военный потенциал, то Европе будет очень невесело. Праграма «Карані праблемаў» набірае хаду. Беларусы яе глядзяць. Шчырая інфармацыя пра тое, што адбываецца ў свеце, што можа быць у Беларусі. Вялікія зварушэнні чакаюць нас неўзабаве. Сустрэнемся на экранах вашых тэлевізараў, смартфонаў, лэптопаў у межах перадачы «Карані праблемаў». «Карані праблемаў». Глядзіце толькі на Белсаце. Заўтра о 20-й гадзіне паводле Менску. У еўразвязе прынялі новы пакет санкцыяў супраць Крамля. Як ён закране Беларусь? Што КДБ паведаміла пра армію, якая рыхтуецца вызваляць нашу краіну ад дыктатуры. А таксама, як сілавікі караюць тых, хто піярыць трэш-блогера Мэлстроя. У сённяшнім аб'ектыве пра гэта да не толькі. Віталь Бабін працуе для вас. Запрашаю. Еўразвяз нанёс удар па газавым сектары Расіі, сэрца яе ваеннай эканомікі. Гэтак забарону на выкарыстанне расійскага звадкаванага газу ў новым пакеце санкцыяў ахарактарызавала старшыня Еўракамісіі Уршуля фон дер Ляйен. Асобна падчас сённяшняга саміту абмеркавалі, як выкарыстоўваць замарожаныя ў Еўропе расійскія актывы для аднаўлення Украіны. А што ў новым пакеце